Анёл-заступнік кажа мне: пішы, пакуль табе народнае я дыктую. І я пішу у ранішняй цішы. Мо некалі дасць богі надрукую, то ўспаміны прыйдуць цішыні, то бачаць вочы прыгажосць світанку, то, гледзячы на месяц у вышыні, матуліну пачую калыханку. Па-руску напявала мне яна, як едзе дзед на лодцы па Дунаю. Звініць у душы дрыготкая струна, а я сваёй унучцы праспяваю. Пішу, нібы сурвэтачку вяжу, ці рушнічок палескі вышываю. Чаму па-беларуску? Вам скажу, што і сама я гэтага не знаю. Адкуль бяруцца вершы ў душы, даведацца пра гэта не спрабую. Анёл-заступнік кажа мне: пішы, пакуль табе народнай я дыктую.